Чытаем з вамі 140-ы санет Уільяма Шэкспіра, спачатку на беларускай мове ў перакладзе Уладзіміра Дубоўкі, а потым на англійскай мове. Для мяне гэта адзін з самых сумных і прыгожых санетаў Уільяма Шэкспіра, але што да Уладзіміра Дубоўкі, то гэта адзін з самых прыгожых перакладаў, як для мяне, і наогул мне падаецца, што пераклад Уладзіміра Дубоўкі нават прыгажэй за сам арыгінал. Але гэта толькі маё такое меркаванне. Давайте паслухаем і прачытаем. Разумнай будзь у жорсткасці самой, мяне сваёй пагардай не карай, каб не прымусіў смутак горкі мой сказаць пра найгарчэйшы мой адчай. Скажы, што любіш, хоць не любіш больш. Скажы, як доктар хвораму, калі, каб супакоіць прадсмяротны боль, 100 год жыцця прарочыць на зямлі. Баюся я, каб не твае сляды не кінуў з роспачы ганебных слоў, бо ліхамысны свет, як заўсягды, прыняць за праўду трызні не гатоў. Каб не крануў нас здрадніцкі паклёп, мне ў вочы глянь, што ў сэрцы не было б. Be wise as thou art cruel. Do not press my tongue-tied patience with too much disdain, lest sorrow lend me words, and words express the manner of my pity-wanting pain. If I might teach thee wit, better it were, though not to love, yet love to tell me so, as testy sick men, when their death be near, no news but health from their physicians know. For if I should despair, I should grow mad, and in my madness might speak ill of thee. Now this ill-rusting word is grown so bad, mad slanderers by mad ears believed be. That I may not be so, nor thou belied, bear thine eyes straight, though thy proud heart go wide.